У шклове абнавілі раённую дошку гонару. З некаторымі шклаўчанамі, ганараванымі быць прыкладам працавітасці, мы пазнаёмім вас у наступным сюжэце. Традыцыйна на раённую дошку гонару занесены імёны перадавікоў вытворчасці, работнікаў галін народнай гаспадаркі, а таксама назвы арганізацый і прадпрыемстваў за высокія працоўныя дасягненні і асабісты ўклад у сацыяльна-эканамічнае развіццё раёна. У гэтым годзе ў існуючых эпідэміялагічных умовах урачыстай цырымоніі ўшанавання лаўрэатаў, на жаль, не праводзілася, але лепшых павінны ведаць, каб на іх былі роўныя, бралі прыклад, каб дзеці ганарыліся сваімі бацькамі, імкнуліся быць годнымі их. Тому зараз слово переможцам. Работаю в Александрийском с 2007 года. Как пришел с армии. Сразу устроился сюда и по сей день работаю. Пришел сюда комбайнером, как подзаработать хотелось денег. Ну, работал на зерноуборочном комбайне сразу изначально. Думал заработать денег как бы изначально. Ну, так и остался. Понравилось, и зарплату устраивала, и хозяйство хорошее. Вось так больш за 12 гадоў Віталій Кірэеў працуе ў адкрытым акцыянерным таварыстве «Александрыйскае». І вынік яго працы відавочны. За 2019 год ён пераможца раённага спаборніцтва па нарыхтоўцы кармоў сярод механізатараў кормаўборачных камбайнаў. Трэба адзначыць, што сельгасарганізацыя «Александрыйская» не толькі годна аплачвае працу сваім работнікам, але і клапоціцца пра іх камфортнае жыццё. Плюс это хозяйство предоставляет жилье, в котором есть все коммуникации, пожалуйста, заезжай, как говорится, и живи. А также недавно появилось новшество. За качественную работу у нас в хозяйстве стали давать продукты как поощрение за хорошую работу. Я уже неоднократно их получал. У лік лепшых увайшлі шмат іншых работнікаў сельскагаспадарчых прадпрыемстваў, у чыіх руках знаходзіцца харчовая бяспека раёна. З цяперашніх пераможцаў спаборніцтва асабліва хочацца вылучыць тых, хто ў гэты час знаходзіцца на перадавой барацьбы з пандэміяй. Гаворка аб медыцынскіх работніках. Пераможца раённага спаборніцтва сярод сельскіх урачэбных участкаў, Гавяцкая амбулаторыя ўрача агульнай практыкі, установы аховы здароўя, Шклоўская центральная районная больница. Особенность сельской местности в амбулатории, наверное, заключается в том, что доктору либо помощнику врача приходится принимать пациентов, как взрослых, так и деток, как беременных, так и других с любой другой патологией. Конечно, когда все-таки оценивают нашу работу вот так, то, наверное, задумываешься, что, наверное, мы сделали все правильно, все возможное для того, чтобы прийти к данному результату. Конечно, это благодаря нашей заведующей Тримановой Екатерине Александровне и слаженной работе всего нашего трудового маленького, но коллектива. Кожны вясковец можа спадзявацца на прафесійную дапамогу, і клопат, і перыяд барацьбы з каранавіруснай інфекцыяй не стрымлівае ўрачэй. В условиях эпидемиологической такой обстановки приходится больше посещать людей, даже не там, где вызывают, а в плане профилактических патронажей, беседовать с людьми, оговаривать, на что больше уделять внимание по своему состоянию здоровья, с чем можно перезвониться, оставляем свои контактные телефоны. То есть мы все время на связи. Адным словам, здароўе сельчан у надзейных руках. Добрая матэрыяльная база плюс кваліфікаваныя кадры заўсёды дадуць выдатны вынік. І праца амбулаторыі ў Гавядах яшчэ адно таму пацвярджэнне. Усяго па выніках 2019 года адзначана 30 чалавек, сярод якіх прадстаўнікі розных сфер дзейнасці, рэальнага сектара эканомікі, бытавога абслугоўвання, праваахоўнай сістэмы, адукацыі, культуры, аховы здароўя, спорту і іншых галін. Таксама лепшымі ў працы сталі 23 прадпрыемствы, арганізацыі і установы.